Вы занимаетесь автоматизацией и цифровизацией? Тогда вам точно к нам. Филиал ПСДТУ РУП «Гродноэнерго» предлагает готовые решения для построения автоматизированных систем диспетчерского и технологического управления. Мы производим щиты диспетчерские мнемонические активные, шкафы управления уличным освещением и шкафы телемеханики, контроллеры состояния ПИ-трубопроводов, коммуникаторы, источники бесперебойного питания. Мы оказываем услуги по ремонту и техническому обслуживанию приборов учета тепловой и электрической энергии, по поверке трансформаторов тока и напряжения, по поверке расходомеров диаметром до 150 мм, температурой жидкости до 90 градусов Цельсия. Мы проектируем, монтируем и налаживаем системы регулирования тепловой энергии, автоматизированные системы контроля и учета энергии, диспетчерского управления, активных диспетчерских щитов и систем видеонаблюдения. Проводим обследование электромагнитной обстановки подстанций 35-330 кВт. С 2025 года мы официальный офис цифровизации в энергетической отрасли. Разрабатываем цифровые платформы, программное обеспечение, технические паспорта мероприятий по цифровому развитию. Проводим полный цикл работ от бизнес-моделирования и управления требованиями до реализации, тестирования и развертывания программного обеспечения. Филиал ПСДТУ РУП «Гродноэнерго». Автоматизация и цифровизация, которой можно доверять.
Сябры, вітаю вас са стадыёна футбольнага клуба Мінск. Заканчваецца першы, ці так званы рэгіянальны этап чэмпіёната Беларусі па футболе ў другой лізе, мінскі дывізіён. І зараз мы з вами паглядзім сустрэчу паміж энергетыкам і Здюшар БФСА Дынама. Адпаведна, энергетык згуляе ў белых цішотках і, напэўна, со склада гэтай каманды я і распачну агучваць імёны і прозвішчы дзеючых асоб гэтай гульні. Такім чынам, Ягор Кірылаў – гэта галкіпер, на спіне ў яго нумар 32. Палевыя гульцы – Владзіслаў Лугоўскі, нумар 2, 5 Антон Сакоўскі, 6 Даніл Супрунюк, 7 Александр Ясевіч, 8 Мустафа Усман, 13 Ілля Казлоў, 14 Ярослаў Мокраў, спадзяюсь, што правильно тут называю прозвішча гэтага футбаліста. 17 Роман Дмухоўскі, 23 Віктор Завадзіч і нумар 25 Рональд Анадуга, галоўны трэнер Глеб Кулебін. Склад каманды Здюшар БФСО Дынама. Першы Мікіта Хадарович, гэта галкіпер, 4 Ягор Ярмілін, 5 Даніла Слепіца, нумар 7 Рустам Яшукін, 8 Михаил Бяспалы, 9 Фёдор Хроль, 10 Андрей Олесенко, 18 Илья Низовцев, 20 Данила Коновальчик, 21 Иван Кислейко, 24 Роман Хохлов. Ну, пэўна, Алексей Лях. Яго трэба называць галоўным трэнерам гэтай каманды. Ну, па той прычыне, што ў пратаколе ён проста першым пазначаны. Так, падказваюць калегі, дзякуй вялікі. Так, Віталь Петрусевич, все ж таки галоўны трэнер. Ну і он тут у нас гуляючы галоўны трэнер у рэзерве знаходзіцца. Першы свісток, судзейскую брыгаду таксама трэба прадставіць. Іван Кавальскі, Ілля Зярнятка, Вадзім Князя, усе яны прадстаўляюць беларускую сталіцу, зразумела. Чацвёрты арбітр Анастасія Алешченка і Андрей Філіпович, інспектор гэтай гульні. З мячом хлопцы каманды «Энергетык». Сакоўскі. Ну, тут, я думаю, не будуць асабліва спяшацца футбалісты гэтай каманды, каб ісці наперад. Ну, адразу трэба сказаць, што ў фінальны этап гэтыя калектывы, маю на ўвазе другі фінальны этап другой лігі, не трапілі. Ну, вось на гэты час «Энергетык» на 5-м месцы знаходзіцца ў турнірнай табліцы. Адпаведна, яго сапернік на 7-м месцы. Так што гэта апошняя гульня для гэтых каманд у сезоне 2026, ну, у усялякім разе у чэмпіянаце другой лігі. Вуглавы зараз будзе каля варот «Энергетыка». Ну і да мяча зараз падыдзе, я так разумею, 10-й нумар БФСА. Гэта Андрей Олесенко. Ён будзе падачу рабіць з вугла поля. Ну што ж, гэта стандартнае становішча. Магчыма, ўжо зараз пэўныя праблемы тут могуць і ўзнікнуць у Ягора Кірылава. Паглядзім. Высокая падача, мяч усіх пералятае, пераляцеў ён нават і Данілу Коновальчика, які там імкнуўся паспець на дальнюю стойку, але не паспеў. Да, шкада, што ў другой лізе вось балбояў няма, іх не хапае, так што галкіперам ці палявым гульцам нават даводзіцца за мячом бегаць, калі ён туды некуды далёка паляцеў. Просто гэта ўсё час, якога нам заўсёды ў жыцці бракуе. Ну, нармальна. Паспеў вельмі хутка. Ягор Кірылаў, гуляе ён на партнёра, якім быў Мустафа Усман. Ну, забароны тут складана. Выходзіць «Энергетыку», магчыма, трэба і фланг змяніць. Так, в прынцыпе, каманда Глеба Кулебіна і робіць. Лугоўскі зноў назад на Рональда Анадуга. Да, 25-й нумар. І он цэнтр дэф, самы цэнтральны.
Мяч перахоплівае зараз Алесенко. Ну і вось такі спорт па левым фланзе. Ну і што, выхад сам-насам тут нават у нас адбыўся, но гэты удар аказаўся заблакаваны. Урэшце рэшт мяч у рукі забраў Егор Кірылаў і хуценька наперад выбіў. Ну там зачапіць, канешне, было вельмі складана Віктору Завадзічу, капітану Энергетыка. Слепіцца. Пас назад. Ну, момент зараз, в принципе, неблагі для сябе футболісты БФСА стварылі. Ось, калі б не блок, я думаю, што давялося б ужо нават і капітуляваць Егору Кірылаву. Там няблага прайшоўся па фланзе. Ну, гэта быў не Алесенко, наколькі я здолеў там ўсё добра разгледзець, а іншы футболіст, хаця, можа быць, і сам Алесенко. Ну, добра. У адзін дотык гуляе Дамухоўскі, мяч сыходзіць у аут. Бяспалы. Ну і мяч ён тут губляе. В прынцыпе, неблага прыдумляў Александр Ясевіч, ось на партнёра, які там баражыраваў каля абаронцаў. Ну, перадача не прайшла ўсё ж такі. Зноў пас на Віктора Завадзіча, але ну, ён быў такім, што ну, зручна не было капітану, і мяч гэта працаваць у яго асаблівай магчымасці не было. Ну а тут аут ўсё ж такі прызначаецца для намінальных гасцей. Далёка ўкідвае Слепіца. Ну і цяпер ужо аут для каманды Энергетык. Владислав Луговскі з мячом у руках. Укидывае зноў-такі на Завадзіча. Завадзічу складана чапляцца, але ён, ну, мне ўжо думалася зараз гэта зробіць. Все ж таки, але у апошні момант Даніла Канавальчык з ім належным чынам адпрацаваў, так што толькі аут для Энергетыка. Ну, я думаю, што на правах хаця б намінальных, але гаспадароў все ж таки Энергетыкі будуць ініцыятыву, ну, імкнуцца забраць да сябе, і гэта павінна, канешне, спрацаваць. Хаця першы момант у гэтым матчы вельмі небяспечна стварылі якраз футбалісты Віталя Петрусевіча. А дарэчы, я вось, ведаеце, зараз прозвішча і імя вось гэтага гуляючага галоўнага трэнера даведаўся ад калегі і сам сабе падумаў, а ці не муж гэта Тацяны Петрусевіч, якая гуляе за Дынамо Бдувк і неаднаразовай чэмпіёнкай краіны станавілася ў складзе гэтай каманды. Ну вось мне падказваюць, што гэта менавіта так. Ну вось цікава. Просто ну, тут нельга было не звярнуць на гэту увагу. Можа быць, Тацяна зараз якраз такі гэтую гульню глядзіць. Можа быць, яна дзесьці тут на трыбунах стадыёна Каменска, можа быць, трансляцыю глядзіць. І ну вельмі цікавы такі момант. Ну, сапраўдная футбольная сям'я была створана. Ну і ведаю дакладна, што ў гэтай сям'і ўжо і дзіця ёсць, так што можна толькі за Тацяну і Віталя парадавацца. З мячом футбалісты каманды Энергетык. Пас назад на Егора Кірылава. Ну і зноў Усман туды перапраўляе на чужую палову. Паветраная барацьба, Дмухоўскі ў ёй прымае ўдзел. Высока ён зараз такую нагу падняў, але небяспечна не гуляў. Ну і тут такая дыяганаль. Амаль што прайшла. Мяч у гульню увёў Луговскі. І зноў аут. Сем хвілін каманды на полі ўжо правялі. Ну, пакуль што вось адзіны момант небяспечны быў у БФСА Дынамо. Все там добра скончылася для Энергетыка. Глядзім далей. Моцна
Сакоўскі наперад гуляе, але тут ось так, без рызыкі дзейнічае Ілья Нізоўцаў, абаронца каманды ПФС «Дынамо». Укидывае Лугоўскі, Супрунюк, кароткі пас 6-го нумара на Дмухоўскага, і той назад гуляе. Усман. Дыяганаль задумвае Усман. Ну, в прынцыпе, все тут зразумела было. На Ілю Казлова ён хацеў гэты мяч перанакіраваць, не атрымалася. Контрвыпад у ПФС атрымаецца зараз ці не? Не атрымліваецца. Гэтую перадачу, якую імкнуўся зрабіць Рустам Яшукін, перахапілі энергетыкі, і цяпер ужо іх чарга ісці ў атаку. Мокраў. Ну, Дмухоўскі да гэтага мяча не паспее, будзе удар ад варот. Мікіта Хадарович, галкіпер ПФС «Дынамо». Может быть, далёка будзе наперад выбіваць, может быть, мяч разгуляе з партнёрам. Ну, вось другі варыянт все ж таки абраў галкіпер. Один дотык, 10-й нумар гуляе Андрей Алесенко. Ну, заўважны гэты футбаліст, вось па першых хвілінах гэтага матча. Ужо амаль 10 каманды згулялі. Ну, крумкачы і ураджайныя з мінскага дывізіёна, ось дзякуючы выдатнаму выступленню на рэгіянальным этапе апынуліся у фінальным. Ну і, адпаведна, ўжо ёсць турнірная, не турнірная табліца, а проста склад груп, у якіх згуляюцца і ураджайныя, і крумкачы. Ну, можа быць, трэба яшчэ раз пра гэта пагаварыць. Ну, упершыню ў нашай трансляцыі я проста глядзеў гэтыя самыя склады груп. Ось ураджайна згуляе з Бабоўняй, з Кронанам са Стопцаў. Бабоўня прадстаўляе, дарэчы, Копыль Неман Белкар з Гародні, Барановічы 2 і Нёман 2. Ну, а крумкачы. Ага, у гэтай групе В яшчэ будзе каманда БДУ, так. У крумкачоў у групе Днепр-2 з Магілёва, Славія Мазыр-2, Сервалюкс Аргра, гэта Магілёўскі раён, Надзея Барановіцкі раён і каманда з Мазыра МНПЗ. Ось такім чынам. Мяч на палове поля каманды ПФС «Дынамо». Ну і атака гасцей. Правда, ось адразу ж, як толькі мяч спынаецца на чужой палове, ось хіба у перадачы і, адпаведна, страта мяча. Пас да бакавой лініі. Назад. Тут Усман заўсёды ёсць. Прадстаўнікі афрыканскага кантынента выступаюць за энергетык. Ну, просто я не тое, што здзіўляюся. Сёння ў мяне знаёмства пэўнае з гэтай камандай, так што не магу я на гэта не засяродзіць сваю ўвагу. Мустава Усман прадстаўляе Гану, адпаведна Рональд Анадуха Нігерыю. І абодва ў абароне энергетыка гуляюць. Сакоўскі. Бяспалы. Перадача Алесенка. Алесенка вырашыў прабіць, аднак недакладна. Давайте мы паўтор паглядзім. Ну, тут было, в прынцыпе, ўсё зручна. Атрымаў мяч Алесенка ад Бяспалага, левай ногой прабіў. Ну, калі б крыху дакладней, я упэўнены, што праблемы там былі б все ж таки у Ягора Кірылава. Так што два удары мы ўжо з вами пабачылі. У створ, ну, адпаведна, заблакаваным быў яшчэ на пачатку гульні, ну і вось зараз, калі прабіў Андрэй Алесенка.
Штрафны прызначае Іван Кавальскі. У вароты Энергетыка. Зноў-такі стандартнае становішча, ўжо в углавы мы з вами пабачылі, тады ніякай небяспекі для варот гаспадароў не было, як будзе зараз. Нема магчымасці зараз прабіць. Мокраў. Мяч Алесенка прымае, ён першы тут на падборы, ну і ў адзіноце быў. Мяч да яго і прыйшоў. Не спяшаюцца атакаваць другім тэмпам футбалісты Віталя Петрусевіча. Нізоўцаў назад. Бяспалы. Налева. Ну і там Канавальчык. Яшчэ глыбей у фланг. За мяч не чапляецца Фёдор Хроль, все ж таки. Але ён застаецца ў БФС Дынамо. Аут. Бяспалы. Прымае праз сябе. Ну і вось так назад свайму ж абаронцу. Можна фланг змяніць. Адпаведна зменіцца вектор атакі. Слепіца. Нізоўцаў. Пайшоў. На дваіх сапернікаў. Ну, адпаведна, ўжо не было ў яго магчымасці далей мяч цягнуць, так што даў ён Канавальчыку, ну а той памыліўся. Мяч пераходзіць да Энергетыка. Чвэрць гадзіны амаль што каманды правялі на поле 0-0 у матчы заключным. Адпаведна, гэта 18-й тур ось мінскага дывізіёна рэгіянальнага этапа другой лігі. Гуляе галавой Слепіца. Данила Слепіца з мячом, прорываецца он по правым фланзе, ну тут ось у такой расцяжцы Анадуга мяч выбіў. Ясевіч. Разгарнуцца не даюць, так што гуляе ён назад на Лугоўскага. Няблага. Сакоўскі. Глядзіць наперад, 5-й номер Энергетыка, і знаходзіць гэтай перадачай Дмухоўскага. Дмухоўскі яшчэ ў флангу, адзін дотык, перадача на Романа, ну, не дайшла ў гэтым разе, так што толькі аут. Ну, нават для Энергетыка і не аут, а аут для БФС Дынамо. Мяч страчаны камандай. Якая, дарэчы, выйграла у першым крузе з лікам 2-1. Ну, а тут становішча па-за гульной можна было нават і па варотах не прабіваць. 20 чэрвеня першая гульня паміж гэтымі камандамі ў сезоне адбылася. Ну, ось у складзе Энергетыка Роман Дмухоўскі на 37-й, Сергей Тарчыла на 75-й хвілінах забілі. Ну, ось так у нас, бачыце, што адбываецца. Хтосьці прыходзіць, каб у такой атмасферы футбольнай, ловячы гэты, як кажуць, моладзевым сленгам футбольны вайб, і чаму бы літаратуру сур'ёзную, а можа быць, і не вельмі сур'ёзную пачытаць. І такое нават адбываецца, атака каманды Энергетык, ну што, да ўдар па варотах справа не дойдзе. Зараз згуляў кулакамі галкіпер Хадарович, ну і ўрэшце-рэшт правілы былі парушаныя. Ну, тут, в прынцыпе, як можна было не адхіліцца на гэтага маладога чалавека з кніжкай, сапраўды.
Тут я з калегам, аператарам нашым паважаным Анатоліем цалкам згодны. Гульня працягваецца, галавой гуляе тут Анна Дуга, а тут вось атрымаў па нагах 4-й нумар Ягор Ярмілін. І падзывае да сябе Даніла Супрунюка Іван Кавальскі, размаўляе з ім, маўляў, яшчэ раз так зробіш і за жоўтай карткай у кішэню я пацягнуся. Ну, я думаю, што зразумеў гэты пасыл галоўнага арбітра Супрунюк і пэўныя высновы ён ўсё ж такі зробіць. Давайте глядзець, што далей. Далей штрафны для БФСА «Дынама». Лесенка яго выконвае. Мяч не так высока пайшоў і спакойна у прысядзе Рома Дмуховскі згуляў галавой. Мяч застаецца ў БФСА. Ці здолее зараз прастрэліць? Не здолее ўсё ж такі Даніла Кавальчык, і трэба яму на пазіцыю сваю левага абаронцы вяртацца. Мяч заўтра укідваюць футбалісты ў сініх цішотках. Ну, давядзецца паўтарыць гэтую працэдуру, толькі ўжо бліжэй да варот. Ну, не ведаю, наколькі каманды матываваныя, ўсё ж такі яны не трапілі ў той самы фінальны этап. Ну, з іншага боку, ось ужо напрыканцы сезона для сябе могуць яны і павінны, я думаю, для заўзятараў, якіх, праўда, не так шмат на трыбунах, і для тых заўзятараў, якія глядзяць трансляцыю, ну, паказаць усё самае найлепшае, што ў іх засталося, сілы ёсць і пэўнае майстэрства таксама. Так што, ну, большага мы чакаем. Я так думаю, першую чаргу ад БФСА «Дынама», якое хацела б, я думаю, рэваншавацца вось за тую паразу у пачатку лета. А сёння перадапошні дзень гэтага самага лета. Яно сплывае, сыходзіць, ну і, в прынцыпе, які сезон. І для энергетыка, і, адпаведна, для БФСА. Ну, пакуль 0-0. Сябры, вось у нас тут пэўныя тэхнічныя праблемы з'явіліся, але мы з імі справіліся. І вось пакуль не было на суэфіры, момант проста шыкоўны для сябе яшчэ адзін стварыла каманда з Дюшар БФСА «Дынама». У падзенні галавой Іван Кіслейка, ну, мне ўжо здавалася, павінен перагуляць Ягора Кірылава. Там файная проста перадача пайшла, прастрэльная з левага фланга, но аднак Кіслейка галавой у падзенні ў створ не трапіў. Ну, конечно, лік павінен быў рабіцца 0-1 зараз. Ну, можа быць, будзе адказ ад энергетыка. Зноў-такі капітан Віктор Завадзіч за гэты мяч не чапляецца. А як будзе далей? А тут жоўтую картку, канешне, перад сабой пабачыць абаронца БФСА, гэта энергетика, даруйце, Мустафа Усман. Конечно, зрыв перспектыўнай атакі, толькі так і ніяк па-іншаму вось гэты фол не можа быць расшыфраваны. Так будзе напісана ў канчатковым пратаколе. Іван Кавальскі першую жоўтую картку у гэтым матчы прад'явіў футбалісту каманды гасцей. На 23-й хвіліне гэта адбылося. Гэты мяч са штрафнога не быў накіраваны туды, бліжэй да варот, разгулялі яго сінія. Ну і зараз вось Канавальчык
Зноў-такі далучаецца Даніла да атакі. Не вельмі удала ось гэты навес зрабіў левай ногой. Ну і зноў даводзіцца тут галкіперу за гэтым мячом збегаць, але нічога. Усман нізам, няблага. Ось разгарнуцца, канешне, хацелася б, каб хутчэй гэта зрабіў Роман Дмухоўскі, ён гэтага не зрабіў, і мяч зноў у БФСА. Хроль. Канавальчык. Няблага Канавальчык гуляе. Ну і што тут прайшоўся сапернік па назе Андрэя Алесенкі, я так разумею, так? Збіў яго з ног, адпаведна, штрафны удар са сваёй паловы госці будуць наносіць. Што ж, все ж таки там не Алесенка, напэўна, Фёдор Хроль, 9 нумар. Ну так. Романа Хохлова зараз энергетыкі наперад не пусцілі. Так, і тут яшчэ адзін фол. І зноў з боку Усмана, у яго ўжо ў пасіве ёсць жоўтая картка. Трэба быць больш уважлівым. Дасталося зараз Андрэю Алесенку. Паказвае Іван Кавальскі, што па свістку патрэбна будзе мяч у гульню ўводзіць. Падача. Першы тут Анадуга. Не, Усман все ж таки, да, быў на мячы. Ну, а тут памыляецца абаронца БФСА. Козлов назад. Лугоўскі на Усмана. Пайшоў наперад 8 нумар. Кароткая перадача. Ясевіч адразу ж наперад. Ну, бачыў, адчуваў Ясевіч, тут Дмухоўскі там ёсць. Ну, зноў-такі недакладны пас. Ермилин. Слепится. Праз центр няблага. І вось тут можа быць выхад сам на сам удар. Ну, далёкі вугал трэба было, канешне, гэты мяч Ягору Ермилину накіроўвацца. Накіраваў ён яго, у прынцыпе, па пазіцыі Кірылава. Ну, у нас ось такі двубой Ягораў адбыўся, і пераможцам яго стаў галкіпер Энергетыка. Ну, калі б далёкі, канешне, Ермілін прабіў, я думаю, што было б вельмі складана ў гэтай сітуацыі выратаваць сваю каманду галкіперу Энергетыка. Ну, а так, чарговы сейф на яго рахунку. Ну, іх не так шмат, в прынцыпе, было за гэтыя праведзены ўжо на полі 26 хвілін, але тым не менш. Усман. Закід наперад, спакойна гуляе галавой у гэтай сітуацыі Слепіца. Зноў Даніла. З мячом рэжа вугал, прастрэл трэба рабіць, а Надуга яго перарывае. На падбор Яшукін. Перад 7 нумарам тут жа паўстае абаронца і выдатна гуляе ў адборы. Мяч у аут сыходзіць зараз. Слепіца. Ну і зноў у адборы на вышыні нігерыец Рональда Надуга. Глядзім далей за гэтым пазіцыйным наступам ПФСА Дынамо. Там заціснулі ў вугал поля 7-го нумара Александра Рустама Яшукіна. І што, напрацаваў ён урэшце-рэшт на вуглавы. Зараз будзе падача і зоймецца гэтай справай Даніла Канавальчык. Ну, ось ён левый абаронца, левая нога, што называецца, рабочая. Зараз будзе падачу рабіць ёй. 20 нумар.
Не, падача тут не прайшла. Разгуляў ўсё ж такі Канавальчык з партнёрам, зноў мяч у 20-го нумара. Гэта падача на дальнюю стойку, ну а там нікога з партнёраў Данілы не было. Так што Кірылаў зноў зараз за гэты мяч возьме ў рукі, спакойна яго ўсталюе і аддасць перадачу налева. А на Дуга. Усман на Ясевіча. Ясевіч уздымае галаву, ёсць 13 нумар і якраз такі пайшоў пас да Іллі Казлова. Казлоў імкнецца тут хуткасць набраць, ну складана Казлову сысці ад саперніка, якім выступіў Ярмілін тут. Казлоў з мячом застаецца, ўсё ж такі Казлоў, ну вось Ярміліна ён прайшоў, а вось Слепіцу і ўжо не ставала сілы і эмоцыі, так што тут толькі аут. Аут для Энергетыка. Ну, бачым, што далёка Дмухоўскі ўкідвае. Удар па варотах у далёкі вугал, стойка зараз заступілася за Мікіту Хадаровіча пасля гэтага удара Антона Сакоўскага. Ну вось і Энергетык на 30-й нават хвіліне стварыў момант для сябе. Бачым мы, што вось ад галавы Іллі Казлова пасля аута Дмухоўскага мяч прыйшоў на нагу Сакоўскага, то і прабіў ужо, здавалася, ну, мяч зойдзе у вароты, але слупок той самы ўсё ж такі згуляў у гэтым моманце за Зюшарба Фысад Дынама. Ну вось вам і адказ ад каманды Энергетык. Пэўна, хлопцы Глеба Кулебіна успомнілі па хадзе першай паловы, што матч у чэрвені яны выйгралі, і вось так ніводнага моманту сапраўды галявога не стварыць, гэта неяк сорамна. Так што вось, ну, аут, гэта ж таксама стандарт. Гэты стандарт зараз дапамог падначаленым Глеба Кулебіна. Паглядзім, як будуць у нас падзеі далей разгортвацца ў гэтай гульні. Ну а пакуль што Мікіта Хадаровіч адправіўся на пошукі мяча, які там далёка занадта паляцеў. Ну, по разбегу зразумела, што будзе далёка уводзіць Мікіта, так і ёсць, на чужую палову. Ну і там на вышыні ва ўсіх сэнсах апынуўся, дарэчы, той самы футбаліст, які па варотах і біў, наколькі я разумеў, гэта Антон Сакоўскі быў, да. Але мяч зараз у БФСА. Хахлоў, у адзін дотык, Хроль, ну і што, Фёдор прыдумае, змагаецца за мяч, аднак у гэтым змаганні ён пацярпеў паразу. Ну, хутка перайсці у атаку не атрымліваецца. Дмухоўскі вось так мяч прыцягнуў да лініі цэнтральнай поля, ну а потым назад яго аддаў сваім абаронцам. Ну гэта другая ліга, тут не трэба ушчуваць ужо так сур'ёзна футбалістаў вось за такія дзеянні. Дыяганаль. Казлоў да мяча гэтага дацягваецца і нават прастрэл робіць, 13-й нумар. Ну вось тут забіваць трэба, але вырашыў там ўсё ж такі па-іншаму. Літасціва так абышоўся зараз з сапернікам. Роман Дмухоўскі мяч як след на нагу проста яму не лёг, зараз на паўторы вы гэта пабачылі.
Зноў Мікіта Хадарович моцна наперад выбівае. Усман барацьбу там уступіў разам з Ярославом Макровым. Ну, а там што, Дмухоўскі правілы парушыў атацы, і ад Івана Кавальскага гэта ад-спад яго ўвагі не сышло. Не ўздымаецца на ногі футболіст БФСА, які там апынуўся, в прынцыпе, за межамі футбольнага поля. Ну, не ведаю, ёсць у нас тут медперсонал, каб дапамогу ўсё ж такі аказаць футболісту, ці давядзецца проста патрываць, што называецца, і ўздымацца ўрэшце на ногі. Ну, там Андрэю Алесенку дасталося, наколькі я магу разглядзець. Ну так, ёсць у нас жанчына, якая зараз павінна дапамагчы. Так, і жоўтую картку зараз Іван Кавальскі прад'явіў. Ну, ось толькі каму? Віктору Завадзічу? Так, зараз, да, цікава, Іван Кавальскі тут абыходзіў капітана энергетыка, каб паглядзець, які ж у яго нумар, і адпаведна вось занатаваць свой самы нататнічак. Каму ж жоўтая прад'яўлена? Адпаведна, гэта другая жоўтая картка, і зноў яна футбалісту каманды энергетык прад'яўлена. Капітану Віктору Завадзічу. Ну, Андрэю Алесенку там ужо... Так, гэта не Алесенка ўсё ж такі. Алесенка зараз на полі, я тут прагледзеў. Камусьці там іншаму дапамогу аказваюць з прадстаўнікоў БФСА «Дынама». Зараз штрафны удар на карысць энергетыка. І Даніл Супрунюк падыдзе да гэтага мяча. Там Канавальчыку можа быць... Да, сапраўды, да, 20-му нумару там дапамогу аказвае доктар. Ну што, маем спадзеў, што ўсё будзе добра з Данілам і здолее ён гульню гэтую працягваць. Ну а у нас на павесцы штрафны удар для энергетыка. Мяч разгуляны і пад удар вышэй папярэчны б'е зараз Ярослав Мокраў. Ну, в прынцыпе, таксама няблага было. Яшчэ раз паўтор гэтага моманту для вас, сябры. Ну, цяпер яшчэ далей трэба збегаць Мікіце Хадаровічу за мячом. Ну, самае галоўнае, каб білі не за межы стадыёна, тады сапраўды у нас тут все зацягнецца. 0-0 у матчы другой лігі паміж энергетыкам і БФСА «Дынама». Пайшоў адлік. Зараз галкіперам ужо марудзіць нельга, таму што пэўныя санкцыі будуць ад арбітраў. Уступілі ў сілу. Абноўлены звод правілаў футбольных, так што да. Все у нас цяпер накіравана на тое, каб гульня больш дынамічна праходзіла. Ну, без булбояў зноў-такі пра гэта даводзіцца казаць зараз, калі там далёк футбаліст пабег за трыбуну гэты мяч адшукваць. Не магу я пра гэта зноў-такі не сказаць. Ну так, гэта будзе працягвацца яшчэ, напэўна, пэўны час. Ага. Ну, калі б зараз не Ягор Кірылаў, то так бы мы і не ведалі, што рабіць. Там каля варот Ягора ёсць яшчэ адзін прадмет гульні, так бы мовіць. Так што яна узнавілася. Завадзіч, перавод направа. Ну, зачепіцца не давялося Александру Ясевічу за гэты мяч. Што, вуглавы ўрэшце рэшт так? Не, удар ад варот будзе. Мікіта Хадарович все ж таки
зоймецца сваёй справай, якую ён, напэўна, вельмі любіць. Ну што ж, дапамогу аказалі Данілу Канавальчыку, і ён на футбольнае поле вярнуўся. Дзякуй Богу. Не прайсці наперад ніяк тут Іллі Казлову. Мяч у фланг адпраўлены. Яшукі не паспявае. Роман і аут для Энергетыка. Козлов. Зноў аут і Владислав Луговскі. Зараз будзе ўкідваць. Ну, тут сябе Рональд прапановвае, ну, Луговскі па-іншаму вырашыў. Зноў мяч у другога нумара. Супрунюк. Праз Усмана. Усман робіць забег наперад. Вось перадачу, правда, ён дакладна не зрабіў. Ну і зноў Супрунюк ось так галавой на галкіпера. Рональд. Ну, дазволю сабе так гэтага футбаліста называць па імені, так будзе больш мне зручна. А вы ўжо, я думаю, зразумееце, хто ёсць хто сярод гэтых афрыканцаў. Можна назваць і Рональд аднаго, і адпаведна Мустафа іншага. Слепіца, падача. Тут на вышыні Мустафа, падбор за Андрэем Алесенкам, і он таксама дыяганаль вырашыў зрабіць недакладна. Слепіца. Уздымае галаву нізам. Ну, так. Зноў слепіца. У адзін дотык. Зноў аут для БФСА. Шмат сумбуру зараз у дзеяннях футбалістаў. Тут каля штрафной Энергетыка. Трэба, канечне, супакоіцца. Ну і адзначу, што 41-я хвіліна ў нас ужо ідзе. Гэта азначае апошні прамежак часу. У нас распачаўся ўжо у першым тайме. 0-0 пакуль што. Ну і у прынцыпе, тут мізэрная колькасць момантаў сапраўды вострых, галявых была створана футбалістамі абедзвюх каманд. Ну, 100% момант меў Антон Сакоўскі у Энергетыка. Што датычыцца ПФСА Дынама, то больш у наступальных дзеяннях яны сябе праявілі. Андрэя Алесенку тут, канечне, не магу я не адзначыць. Аут для БФСА, гуляе тут галавой Луговскі. Супрунюк і выбівае мяч Міхаіл Бяспалы. Яму ад Супрунюка крыху дасталося, аднак момант гульнявы. Паглядзім, Хроль налева і падача ў штрафную. Ну, тут спакойна, канечне, згуляў Ягор Кірылаў. І ён і павінен так быў дзейнічаць. У адзін дотык 7-й нумар Ясевіч на Дмухоўскага, але яго без мяча пакінуў там. Якраз такі Даніла Канавальчык, з якім ўсё добра. Мы у гэтым упэўніліся толькі што. Яшчэ раз. Супрунюк, удар па варотах, няблага. Ну, калі пацэліў створ, то было б, канечне, праблемна для Хадаровіча. Левая нага, ось так гарматна прабіў зараз сапраўды Даніл Супрунюк, але не патрапіў у створ.
Ну, конечно, было б няблага для энергетыкі, калі б каманда ось ужо на сыходзе першага тайма выйшла наперад пры мінімуме галявых магчымасцей. А тут что, будешь продавлять Ковальский желтую ці не? Ну да, тут с погрозой, с рызыкой для здоровья, такі падкат рабіў футболіст БФСА, конечно, не зрэагаваць Ковальский не мог. Ну, абышоўся без папярэджання. Пагроза захоўваецца воротам Хадаровича, подача. Ну і вось такая скидка ад Рональда. Рональд б'е, у далёкі вугал трапляе. Все ж таки Ілля Козлоў і робіць лік 1-0 на 44-й хвіліне. Ну вось так, все ж таки галявая перадача адпаведна ад Рональда. Ну а аўтарам гола стаў 13-й нумар. Ілля Козлоў 1-0. Энергетык наперадзе, ну вось, пасля штрафнога, дарэчы, все ж таки гэты момант узнік і ператварыўся ён у галявы. На сыходзе у нас асноўны час, вся увага зараз на Анастасію Алешынку. Ну ці ёсць у яе вось гэтае самае табло для того, каб прадэманстраваць, колькі часу кампенсавана. Ну, можа быць і ніколькі. У прынцыпе, у нас была там паўза, калі Канавальчыку патрэбна была дапамога, можа быць, хвіліну Іван Ковальскі і накінуў. Можа быць, мы пра гэта нават і не даведаемся, так што там няма табло, ну, гэта другая ліга, все нармалёва, прызвычайная мы да гэтага, паглядзім, што далей. Далей у нас атака, Ясевіч, мяч зараз ён прымае на левым фланзе, і вось такая схаваная перадача, аднак на яе не зрэагаваў Віктор Завадзіч, а Ясевіч, в прынцыпе, ну, меў добрую задумку. Ну, хвіліну каманды, я думаю, перагуляюць. Пасля гэтага мы з вами разам з калектывамі адправімся адпачываць. Ну, конечно, пропускаць у канцы тайма крыўдна пад начальным Віталя Петрусевича, але трэба гэта прымаць і ўжо думаць пра другую палову, як адгуляцца. Ну, занадта моцна гэтую перадачу зрабіў гулец каманды «Энергетык». Ім быў той самы Ілля Козлоў. Такім чынам 1-0. «Энергетык» наперадзе. І мы адпачываем разам з камандамі.
Вы занимаетесь автоматизацией и цифровизацией? Тогда вам точно к нам. Филиал ПСДТУ РУП «Гродноэнерго» предлагает готовые решения для построения автоматизированных систем диспетчерского и технологического управления. Мы производим щиты диспетчерские мнемонические активные, шкафы управления уличным освещением и шкафы телемеханики, контроллеры состояния ПИ-трубопроводов, коммуникаторы, источники бесперебойного питания. Мы оказываем услуги по ремонту и техническому обслуживанию приборов учета тепловой и электрической энергии, по поверке трансформаторов тока и напряжения, по поверке расходомеров диаметром до 150 мм, температурой жидкости до 90 градусов Цельсия. Мы проектируем, монтируем и налаживаем системы регулирования тепловой энергии, автоматизированные системы контроля и учета энергии, диспетчерского управления, активных диспетчерских щитов и систем видеонаблюдения. Проводим обследование электромагнитной обстановки подстанций 35-330 кВт. С 2025 года мы официальный офис цифровизации в энергетической отрасли. Разрабатываем цифровые платформы, программное обеспечение, технические паспорта мероприятий по цифровому развитию. Проводим полный цикл работ от бизнес-моделирования и управления требованиями до реализации, тестирования и развертывания программного обеспечения. Филиал ПСДТУ РУП «Гродноэнерго». Автоматизация и цифровизация, которой можно доверять.
Сябры, мы вяртаемся на стадыён футбольнага клуба Мінск, каб паглядзець другі тайм матча другой лігі мінскага дывізіёна паміж энергетыкам і БФСА Дынама. Лік 1-0 на карысць каманды энергетык у канцы першай паловы. З перадачы Рональда значыўся голам Ілля Казлоў. Ну, калі быць дакладным, гэта адбылося на 45-й хвіліне. Ну і замена была пасля перапынку праведзена трэнерскім штабам энергетыка. Пад 11-м нумарам Ягор Кунейка выйшаў на футбольнае поле, а вось каго замяніў, тут трэба яшчэ разабрацца і удакладніць. Ну, пакуль мы бачым, што Дмухоўскі там справа падачу высокую робіць у штрафную якраз да Кунейкі. Мяч туды накіроўваўся, але Ягор за яго не зачапіўся. І можа быць контратака зараз. Яшукін з мячом у контрвыпадзе падначальныя Віталя Петрусевіча. Пас на Кіслейку, які Іван. Так, таму што ёсць яшчэ Арцём Кіслейка ў рэзерве. Ось так. Ілля Казлоў сышоў з футбольнага поля, той самы футбаліст, які забіў. Ну, што называецца, Маур зрабіў сваю справу, Маур можа сыходзіць, ну так адбываецца. Тут атрымаў па нагах футбаліст у цэнтры поля каманды БФСА, але з мячом удар па варотах, забіваць зноў-такі, я так скажу, трэба было Рустаму Яшукіну, но не патрапіў ён у створ, а дасталося у гэтай сітуацыі Міхаілу Бяспаламу. 8-му нумару, ну, здымаецца ён на ногі, ўсё нармальна. Ну і здолее ён гэтую гульню працягнуць. Вось такі момант у Яшукіна. Дарэчы, да, я, сябры, памыліўся, ўсё ж такі, вось, памятаеце, вы самы-самы першы момант, напэўна, там, ну, першыя 5 хвілін ён быў створаны футбалістамі БФСА Дынама. Ўсё ж такі не Андрэй Алесенко, а Фёдор Хроль выходзіў там сам-насам, і гэты удар, ну, з блізкай адлегласці яго быў заблакаваны. Так што вось так. Ну, тым не менш, ўсё ж такі Алесенко быў самым, як на мой густ, заўважным футбалістам у складзе БФСА ў першым тайме, прынамсі. Тут становішча па-за гульнёй зафіксавана. І мяч у гульню увядзе Мустафа Усман. Ось дзве жоўтыя карткі. Іван Кавальскі, галоўны арбітр гэтага матча, паказаў першым тайме адпаведна Усману і Завадзічу. Абодва гульцы каманды энергетыка. Кірылаў адгуляўся з Усманам. І што, Мустафа у фланг, няблага, Мокраў. Адразу ж на Завадзіча, Завадзіч спінай да чужых ворот мяч гэты прымае, аддае ўсё ж такі на Мокрава, Мокраву тут перашкаджае Хахлоў. Ну і вось барацьба за мяч, чым ён тут скончыцца, пакуль няма адказу на гэтае пытанне. А вось цяпер ёсць, заканчваецца ўсё аўтам для энергетыка. Зноў Усман. Усман укідвае на Рональда. Ну вось, дзякуй, калега, падказалі, што сёння ў складзе БФСА Дынама адразу двух цэнтрдэфаў не хапае. Так што гэта абцягне пэўныя праблемы. Ну, у нас тут за гэты фол быў пакараны футбаліст БФСА. Першая, адпаведна, жоўтая картка вось гульцу каманды гасцей. Гэта Ягор Ярмілін. Дарэчы, у Ярміліна быў свой шанец у першым тайме, ён амаль што там вываліўся з Кірылавым сам-насам, але прабіў па пазіцыі галкіпера. Ну, зараз жоўтую картку Ярмілін перад сабой пабачыў на 49-й хвіліне. Кантралююць мяч абаронцы БФСА Дынама. Аут ён сышоў, ну і давялося тут збегаць Рональду. За ім далёк туды амаль што да вуглавога сцяжка. Ну, можна мяч цяпер ужо ў гульню вводзіць. І зноў аут для каманды, якая вядзе ў ліку.
Ну што, у штрафную пляцоўку будзе нават кідаваць, да, гулец, заўвадзіш, згуляў галавой, і што там рукі быццам бы капітан паклаў на саперніка, зноў-такі была вельмі уважлівая судзейская брыгада. Моцна наперад. Мяч выбіваецца. Іван Кіслейка імкнецца тут напружваць Рональда. Ну і што? Чым тут усё скончыцца? Скончваецца тым, што пісьменна вельмі Рональд Анадуга гэты мяч адпускае за вонкавую лінію. Усман памыляецца з перадачай. Ну і што? Зараз ад таго самага Фёдора Хроля мяч сышоў за межы поля. Паразмаўляў зараз з Фёдорам Віталь Петрусевіч. Пэўныя, напэўна, вельмі карысныя парады даў. Ну што тут апынецца на вострай пазіцыі? Ну да, апынуўся, выйшаў на замену Егор Кунейка. Гэта яго меў на ўвазе і напрацаваў зараз на прызначэнне пенальці. Давайте на паўторы яшчэ раз паглядзім. Прайшла дыяганаль, вось так мяч галавой туды сабе скінуў наперад Кунейка. Ну і вырашыў Іван Кавальскі, што гэты фол цягнуў. Што меў месца ўвогуле гэты фол. А паколькі справа ішла у межах штрафной пляцоўкі, то гэта 11-метровы удар. Ну, каментаваць гэтае рашэнне арбітра бадай што не стану. Давайте просто паглядзім за гэтым двубоем. Хто ж все ж таки выйдзе пераможцам? Ну і забівае. Роман Дмухоўскі, 17 нумар, перагуляў ён Мікіту Хадаровіча. І яшчэ раз на паўторы, ну, Дмухоўскі так прабіў, в прынцыпе, фактычна па цэнтры варот, ну, акінуўся ў лева галкіпер. Ну, 2-0. 2-0 на 52-й хвіліне у нас лік стаў. Ага. Ну, тут незадаволеныя ўсе прадстаўнікі трэнерскага штабу на чале з Віталём Петрусевічам. Іван Кавальскі зараз выносіць гэтаму спецыялісту, гуляючаму трэнеру каманды БФС «Дынама» папярэджанне. Ну і зараз вось штосьці Іван Кавальскі сваёй памочніцы Анастасіі Алешчанцы сказаў. Ну, незадаволеныя тым, што пенальці быў прызначаны. Віталь Петрусевіч і яго верныя памочнікі. Ну, гісторыя чэрвеньская паўтараецца ўжо двойчы. Футбалісты «Энергетыка» забілі. В прынцыпе, тады, яшчэ раз скажу, быў лік 2-1. Так што чакаем гол ад БФС «Дынама». Ну, калі б Хроль забіў тады ў самым пачатку, канешне, магла быць зусім іншая сітуацыя. Набірае хуткасць той самы Хроль, перадачу кароткую робіць у напрамку да Ярміліна. Ярмілін у фланг, але занадта моцна. Да гэтага мяча Рустам Яшукін, канешне, ніяк паспець не мог. Ну і што, яшчэ будзе замена. Зараз выйдзе на поле Арцём Свірыт пад 15 нумарам. А каго ён замяняе? Так, ён замяняе... Не Рональда, а Усмана. У Усмана, дарэчы, жоўтая картка ёсць, так што, я думаю, нездарма менавіта яго замяніў Глеб Кулебін. Всё ж такі, ну, каб не рызыкаваць. Ёсць яшчэ адзін футбаліст, Завадзіч, у якога жоўтая картка ў складзе «Энергетыка». Ну, капітана з гульні не так проста, напэўна, зняць. Ну і што, яшчэ адзін фол. І зараз штрафны ўжо на карысць каманды, якая саступае 0-2.
Ну, у любым выпадку, я так скажу, тут нехай ужо разбираецца Андрей Філіпович, інспектор, з тым, слушнае ці не Іван Кавальскі рашэнне прыняў. У любым выпадку Ягор Кунейка можа быць сабой задаволены, выйшаў на замену, вось напрацаваў на пенальці. Штрафны для БФСА, падача ў штрафную. Ну і Канавальчык тут мяч доўга напрацоўваў і нават да вугловага справа не дайшла. Ну, атрымаў там па руцэ у першым тайме, яму, я маю на ўвазе Данілу Канавальчыка, яе пераматалі. Далучаецца гэты футболіст і да штрафных, чаму б не. Толькі, канешне, больш бы эфектыўна дзейнічаць. Все ж таки яго каманда не выйграе, а зусім наадварот. Зноў фол у цэнтры поля, фол з боку энергетыкаў. Перавод на Хахлова. Канавальчык. І праз свайго ж абаронцу, якім быў Ілля Нізоўцаў. Канавальчык. Хахлоў. Шырокім фронтам імкнецца БФСА атакаваць. Ну, тут тэхнічная хіба. Хахлову не дазволіла гэтую атаку развіць все ж таки. Мокраў. Мяч прыходзіць да Супрунюка і перахоп. І што? Да, Дмухоўскі зараз правілы парушыў. Безумоўна, Роман. А той футболіст, які забіў другі гол, рэалізаваўшы пенальці. Ну і, в прынцыпе, мне так падаецца, што дынамаўцы больш актыўна загулялі пасля таго, як прапусцілі. Трымаюцца на мяч на чужой палове, зарабляюць спарадычна вось гэтыя штрафныя. І некалі я мяркую, ось колькасць можа ў якасць нават перайти. Ну, зараз мы сочым за тым, як распарадзіцца гэтым стандартам Ягор Ярмілін, 4-й нумар. Ярмілін б'е наўпрост у вароты, ну, але гэта проста размінка для Ягора Кірылава. Гуляе галавой Ярмілін зараз. Сакоўскі. Перадача на прарыў. Пайшоў туды Лугоўскі. Але зноў не шпляецца. Кантралюе сітуацыю Яшукін. Дакладная перадача ад 7-га нумара. Ну і вось так сустракае саперніка Ягор Кунейка. Мяч сыходзіць у аут. Будуць яшчэ замены, я так мяркую, у складзе БФСА. У нас паўтор моманта вось з ударам Ярміліна. Ну, такі, ведаеце, разміначны для галкіпера. Хаця там сонейка магло, в прынцыпе, Ягора Кірылава і засляпіць, ну, яно яму не перашкодзіла, урэшце рэшт. Да. Ужо 2-0. Хто б мог падумаць? В прынцыпе, хвілін там 10-15 першых, ну, больш сімпатычна выглядала каманда Віталя Петрусевіча. Я думаю, нават заўзятар энергетыка са мной пагодзіцца. Ну, потым ужо так гульню ад сваіх варот давялося адхіліць і у канцы тайма нават забіць гол пасля штрафнога удара у яго ўжо да гулёўцы. Это все там атрымалася. Зрабіў перадачу дакладную на Козлова Рональд, і Козлов ўжо ніводнага шанца не пакінуў Мікіту Хадаровічу. Ну а ўжо в другой палове гэту перавагу энергетык здолеў памножыць на 2. Рыхтуюцца увайсці ў гульню. Мікалай Гаўрук, наколькі я разумею, па другім нумарам з'явіцца. І таксама ўжо анансаваная замена Дмітрий Драбышэўскі. Анансаваная, я маю на ўвазе маім калегам. Тут ось у перапыначку ён казаў, што Драбышэўскі, ну, калі не пасля перапынку, а ўжо потым абавязкова на полі з'явіцца.
Такім чынам, Мікалай Гаўрук і Дмітрый Драбышэўскі у гэтай паўзе з'яўляюцца на полі. Замест каго трэба нам разгледзець замест Івана Кіслейкі, ну і адпаведна Міхаіла Бяспалага выходзяць Гаўрук і Драбышэўскі. А от укидывае Роман Хохлов і дакладна укидывае Андрэй Алесенко. Алесенко, ну што, можна прабіць? Не, пакуль што нязручна гэта рабіць. Алесенко, адзін дотык, ну чаму? Не хапае удару, конечно, БФСА Дынамо, ну, в прынцыпе, зараз так да вернага вырашылі разгуляць гэты мяч, ну і схібілі дынамаўцы. Пінг-понг галавамі. Зараз вашай увазе прапанавалі футбалісты. Мяч апусціўся надол, урэшце. Кунейка. Недакладная перадача. Драбышэўскі. Ён развіваў гэтую атаку. Пас зрабіў на Хроля. Той упаў на гэту зношаную сінтэтыку футбольнага клуба Мінск стадыёна гэтага, але Іван Кавальскі ніяк не рэагаваў. Ну а тут падсувае да сябе Іван Кавальскі, футбаліста БФСА Дынамо. Гэта быў той самы Фёдор Хроль. Паразмаўляў. Хроль там, ну, парушаў правілы саперніку. Не заўсёды пра парушэнне сведчыць падзенне футбаліста. Яго можа і не быць, як у гэтым самым выпадку. Я яго па шчырасці гэтага парушэння нават і не заўважыў. Ну што, вось яна атака, вельмі небяспечная. Прайшла па правым фланзе і вянчаў яе ударам Даніл Супрунюк. Зараз вось глядзім на паўторы. Ну і хто? Это Мокраў стварыў для Супрунюка момант у адзін дотык. Калі пад папярэдчыну прабіў бы 6-й нумар, што было? Ці выратаваў бы сваю каманду Мікіта Хадаровіч? Ну, гэта ўжо такі, ведаеце, такое пытанне умоўнага ладу. Мы да яго не звяртаемся ў спорце. Гэта моветон. Ну, атака сапраўды такой хрэстаматыйнай. Казалася, калі б яшчэ мяч у створ патрапіў, увогуле было б вельмі цудоўна. Ну, для заўзятараў, канешне, энергетыка. Па інерцыі пасля гэтага моманту энергетыкі працягваюць атакаваць. Но ось тут памылка. І тут можа быць выхад нават сам-насам. Драбышэўскі забіваць трэба. Не забівае Дмітрый Драбышэўскі. Сваю каманду ратуе Егор Кірылаў. Ну і галкіперу там дапамог абаронца. Да, а памыліўся на роўным месцы. На роўным месцы 15-й нумар. Ну так, канешне, гуляць нельга. Это быў Арцём Свірыд, які на замену выйшаў. Ну, цяпер Арцём Свірыд павінен, канешне, Егору Кірылаву нешта, што ён там павінен. Ну, хаця б колькі добрых слоў сказаць. Вуглавы для БФСА. І што там, пабег за мячом далёка Даніла Канавальчыка, якога часта мы згадваем па хадзе гэтай гульні. 65-я хвіліна. У нас сярэдзіна другой паловы. І лік 2-0. Зараз мог стаць і 1-2, але. І вось такая падача ад Канавальчыка. Ну, перадаў ён прывітанне, адпаведна, Егору Кірылаву. Трэба такімі момантамі, конечно, БФСА карыстацца, калі каманда Віталя Петрусевіча хоча сысці ад паражэння. Ну, не хапіла майстэрства Драбышэўскаму, а якая была, конечно, гісторыя, да? Вось столькі выйшаў, адразу ж і забіў бы. Перавод. Хроль. Хохлов. Дзьмухоўскі. Хроль.
Просто протыкае Хроль мяч наперад, а там ёсць Драбышэўскі наперадзе, но ён не рэагаваў ніяк. Мокраў, Хроль, дакладная перадача ад Фёдора, Хахлоў, і вось так пяткая Лесенка, Лугоўскі. Мяняе БФСА. Ой, не тых футбалістаў. Даруйце. Пералічваў зараз. Жоўтая картка яшчэ одна. За фол на Даніле Канавальчыку. Каму яна толькі там прад'яўлена, недобра бачна, но зараз даведаемся. Ну, падаецца, гэта быў Ягор Кунейка. 11 нумар яму зараз Кавальскі выпісаў жоўтую. Канавальчык перапраўляе мяч налева. Хахлоў. Ну куды гэты пас, а Лесенка чакаў больш дакладна. І перадачы ад партнёра не дачакаўся. Канавальчык. Ну, ось так накрывае саперніка Супрунюк. Робіць перадачу 6 нумар на Сакоўскага. Сакоўскі у фланг, прастрэл. І Даніла Канавальчыку аут выбівае. Ну, своечасова. 20 нумар БФСА Дынама апынуўся ось на траекторыі мяча. Яшчэ адзін аут. Цяпер ужо для дынамаўцаў. Укідваецца далёка Яшукін. 7 нумар. Глядзіць, як жа найбольш эфектыўна гэтым мячом распарадзіцца. Пакуль што з ім не расстаецца Яшукін. Раман у штрафную пляцоўку уходзіць. Перадача. Ну, няблага было, канешне, па задумцы на Фёдора Хроля. Але Хроль перабег ужо лінію мяча. Лесенка. Мяккі закід. І там Рональд на месцы. Зноў дыяганаль. Гуляе Сакоўскі галавой няблага. Слепіцца. Ну і тут павінны яго падстрахаваць. І гэта робіць Ілля Нізоўцаў. Мяч выбівае. 18 нумар гасцей. Атака Энергетыка. Мокраў. Няблага на 7 нумара. Ну і той ужо, я маю на ўвазе Ясевіча, хацеў пераправіць туды на Завадзіча. Калі б атрымалася, можа быць, капітан бы зноў фатальна прабіў, или бы ўжо стаў 3-0. Ну, гэтага не адбылося. У складзе дынамаўцаў будзе трайная адразу замена. Ну, давайте я скажу, хто выйдзе на поле. Ярослав Дзюбкін пад нумарам 6, Артём Александров под 11, ну і яшчэ адзін футболіст, 14 нумар, гэта Даніл Сінюк. Ось такая замена. Ну, трэба штосьці прыдумляць, канешне, Віталію Петрусевічу.
Ці проста ён дае магчымасць праявіць сябе новым футбалістам ужо ў другой палове другога тайма. Ну і хто адгуляў сваё? Хахлоў дакладна, Хроль дакладна і таксама 4-й нумар, да, Ягор Ярмілін. Вось гэта футбалісты, якія сышлі з поля. Гуляе галавой Канавальчык, спакойна. У фланг, нема становішча па-за гульнёй. Яшукін злева ён апынуўся, мы яго ўжо бачылі часцей справа. Яшукін прастрэл, не дасягае мэты гэты пастрэл. Яшукін зноў з мячом. Яшукін, ну прабіць можа самому, нязручна, перадачу рабіў Яшукін, а гэта удар па варотах Мікалая Гаўрука, але недакладна. Ну давайте паўтор паглядзім. Ну все ж таки выціснулі дынамаўцы з сябе гэты удар. Ну калі б больш мэтанакіраваны і больш моцна прабіў Гаўрук, была б іншая справа. Ну а так зноў давялося туды збегаць Ягору Кірылаву за мячом далёка. Ну зараз павінен сапраўдны футбол распачацца, 72-я хвіліна. Ведаеце, як кажуць, ну 2-0. 2-0 наперадзе Энергетык, пакуль што ў нас у гэтым матчы без рэванша. Мне ўсё ж таки думалася перад гульнёй, ну так вось меркаваў, што дынамаўцы павінны за свой гонар згуляць ось уже напрыканцы сезона і атрымаць перамогу, ну ці хаця б нічыю згуляць. Ну бачыце, па-іншаму тут усё разгортваецца. Яшукін зноў левай нагой падача, забіваць трэба. Ну што, яшчэ будзе адзін удар ці не? Ну тут з вострага вугла біў футбаліст Дынама. На жаль, не заўважыў я, хто гэта быў. Ну вось паўтор, Яшукін рабіў прастрэл і вось біў па варотах. Ну да, тут не заўважыў я. І на паўтор таксама не бачна, хто гэта быў. Ну тым не менш, момант быў створаны нават з ударам у створ. Яшчэ адзін прастрэл. Адбіваюцца. Як толькі могуць Энергетыкі, ну, абараняючы тую перавагу, якую здабылі. Арцём Свірыд мяч вынес зараз, 15-й нумар. Ну, ён ужо памыліўся. Даволі груба ў гэтым матчы. Я нагадваю, што ён выйшаў на замену. Ну, цяпер ужо сабе такога дазволіць не можа. Гуляе галавой зараз якраз такі Свірыд. Завадзіч, гэта капітан. Адгуляў на Супрунюка. Ясевіч. В цэнтры поля. Ясевіч. Мокраў. Дмухоўскі. У штрафную пляцоўку. Ясевіч. Не. Тут пісьменна гуляе. Абаронц. Толькі потым ён у сваю чаргу вырашыў падарунак такі зрабіць, памыліўся. Ну а гэта будзе удар заблакаваны. Прыкладаўся да мяча Яраслаў Мокраў. І тут падае 7-й нумар, канешне, на Рустаме Яшукіне правілы парушаны зараз былі. Рыхтуецца выйсці на замену яшчэ адзін футбаліст у складзе Энергетыка новы. Гэта Руслан Зенчык. Канавальчык. Праз цэнтр. Дзюбкін. І туды ў фланг. Прастрэл. Драбышэўскі забіваць трэба. 1-2. Лік робіцца 1-2. Драбышэўскі, ну з першага разу ён не здолеў забіць, калі выходзіў сам-насам з Ягорам Кірылавым. Ну а зараз ужо, канечне, проста стварылі супер момант для яго партнёры. Ну тут можна было нават запытвацца ў галкіпера, які в угол забівае. Такім чынам, 75-я хвіліна, лік 1-2. Ну і ўсё паўтараецца. У нас, калі параўноўваць падзеі, ну і лік падзеі я там ужо не ўзгадаю, як там ён развіваўся, гэты самы лік. А вось падзеі развіваліся, а лік 1-2, як і тады. І
зноў-такі на карысць энергетыка. Можа быць, гэта яшчэ і не ўсё. 15 хвілін гуляць, Зенчык рыхтуецца выйсці на поле. Ну, гэты мяч Мікіта Хадарович забірае. Ну, далі там прайсці па фланзе. Увогуле такая шыкоўная атака прайшла па правым фланзе. І разбурылася абарона ўшчэнт проста гэтая абарона энергетыка. Свірыд і Рональд там імкнуцца ўсё рабіць належным чынам. Ну вось, памыліліся яны. Дзюбкін. Да, ён атаку развіваў, дарэчы. Так што Віталій Петрусевич таксама малайчына, што даў вось магчымасць яму выйсці на поле. Перадгалявая перадача, наколькі я памятаю, вось будзе на рахунку Ярослава. Ну а тут што? Тут імкнецца да мяча Ясевіч, але яму да яго не дазваляе дабегчы Канавальчык, вуглавы для энергетыка. Ну што, можна замену праводзіць? Да, Кавальскі дазваляе. Зенчык пад нумаром 20 з'яўляецца на полі. Так, і ну, нумар не відны, не бачны зараз. А хто ж? 14 нумар, так, гэта Ярослав Мокраў. Сыходзіць з поля, ну і адразу ж вырашыў. Я так разумею, што гэта Глеб Кулебін, галоўны трэнер, з ім паразмаўляць, пэўныя парады даць і рэзюмэ, напэўна, адразу ж Ярослав Мокраў атрымаў ад галоўнага трэнера сваёй гульні ў гэтым матчы. Вуглавы мы памятаем. Для энергетыка падача. Імкнуўся выскакнуць вышэй за ўсіх. Антон Сакоўскі, не атрымалася. Гэта ўжо удар, ну, не падрыхтаваны, скажам, адназначна ад Ягора Кунейкі. Вось прыйшоў мяч да яго. І ён левай, ну, неякасна прабіў. Не хочется, конечно, развітвацца з летом, але давядзецца гэта зрабіць ужо заўтра. Ну і вось фінал рэгіянальнага этапу ў другой лігі. Вось таксама гэта сведчанне, ну я маю на ўвазе фінал, апошні тур, сведчанне таго, што да. Восеньская пара надыходзіць. І ўсё самае цікавае ў другой лізе толькі распачнецца. Ну, канешне, усе тыя, хто сочаць за мінскім дывізіёнам, будуць заўзець за Крумкачо, адпаведна за ўраджайную. Яна сёння унічыю згуляла, дарэчы, з Туркспорам 1-1. Ну, хто, можа быць, не ведаў, вось такую інфармацыю да вас, сябры, даводжу. Падача з вуглавога, і мяч не пакідае межы поля. Падхоплівае яго Рональд. Гуляе назад афрыканец. Завадзіч, ну што за апрацоўка. Трэба з ім папрацаваць над тэхнікай. Памятаеце, была такая рэклама там на пачатку 2000-х, мне падаецца, ну, тое самае. Хаця і пас быў, канешне, нязручна. Мяч ішоў па паветры, яшчэ паспрабую яго апрацуй. Памыляецца ў гэтым моманце. Можа быць, нават і сур'ёзны. Сінюк. Справакаваў Сінюк контратаку саперніка. Ну, ведаеце, гэты пас без дотыку да мяча мог тут адбыцца. Прапускаў яго. Мэта накіравана Антон Сакоўскі, але там партнёра не было. Як там кажуць, no-touch пас, да? Тое самае імкнуўся зрабіць Сакоўскі. У атацы зараз БФСА Дынамо. Ну і вось, можа быць. Не, тут дзве сямёркі сышліся, і ўсё ж такі быў першы на мячы Рустам Яшукін. Дарэчы, ну, шмат працы ён правёў у бегавой у гэтым матчы. Я пра Рустама. Зараз ён барацьбу выйграў у Александра Ясевіча у гэтым вось забегу. 80 хвілін ўжо каманды правялі на полі. Ну, інтрыга захоўваецца.
І хочацца, канешне, БФС Дынама, ну хаця б звесці ў нічыю гэты матч. Трэба спяшацца. Канавальчык. Канавальчык не спяшаецца. Ён туды, у штрафную, у сваю мяч гэты накіраваў зараз. Нізоўцаў. А Нізоўцаў моцна наперад, у сваю чаргу. Ох так, Выкштальцона пяткай. Ну, няблага зараз гуляў Слепіца. А яшчэ б калі здолеў і прастрэл зрабіць, ну, Слепіца крыху назад гуляе. Это пазіцыйны наступ дынамаўцаў. Андрэй Алесенка не так ён яскрава гуляе, як у першым тайме. Аут для Дынама. Выкидывать будзе Даніл Сінюк. Падхапіў Яшукін. На Сінюка. Сінюк. Ну што, прастрэл зробіць 14 нумар? Не, вырашыў, што няхай мяч сыходзіць за межы поля в углавы. В углавы і Андрэй Алесенка будзе рабіць падачу. 10 нумар. Так, што там у штрафной адбылося? Хто там што не падзяліў, ну, тут я не магу нічога сказаць. Тут трэба гэта запытвацца ў Кавальскага. Ну, у нас такой магчымасці няма. Ён наводзіць парадак, і цяпер можна падачай і займацца. Ну, ось такая падача ад Алесенкі роўна ў рукі Ягора Кірылава. Кірылаў налева ўкідвае. Кунейка. 11 нумар. Энергетыка. Мячом валодае. Яму тут перашкаджае. Мне падалося Нізоўцаў. Ну і пас. Ах, каб прайшоў на Завадзіча. Было б, канешне, прыгожа. Ну што яшчэ? Яшчэ замены у гасцей. Платон Клыбік. І Артём Кіслейка. Ось у нас ужо Іван Кіслейка свой адгуляў, он быў заменены, а ось Артём выйдзе на замену. Удар па варотах ад Завадзіча, ён блакуецца, а тут прастрэл быў ад Ясевіча, але да партнёра мяч не дайшоў. Іван і Артём Кіслейкі гэта браты, напэўна, так? Это браты, ну так. Так само себе. Ну так. Артём Кіслейка 2009 года нараджэння. Ось он з'яўляецца на поле по 3-м нумарам, ну і таксама з'яўляецца Платон Клыбік. Так, замянілі яны Рустама Яшукіна і Андрэя Алесенку. Дзюбкін. По фланзе. Занадта моцна. Ну так, Платон Клыбік таксама вельмі малады футбаліст 2009 года нараджэння. Нізоўцаў. Цэнтр дэф, да, сапраўды, но тут трэба вельмі акуратна абыходзіцца з мячом, кароткі пас, і куды вось гэтая перадача ад Дмітрия Драбышэўскага. Тэхнічны абаронца ці галкіпер бяда для трэнера, так. В такім, в прынцыпе, кантэксце можна выказацца. Банальнасць, але тым не менш, ну што, 85 хвілін каманды правялі на поле. 2-1, пакуль энергетык наперадзе. Змагаецца, проста як леў за мяч Ярослаў Дзюбкін.
Ну, нават Леў адзін у полі не воін, там не дачакаўся ён дапамогі, хаця мяч зноў-такі ў дынамаўцаў. Ну што, трэба прастрэл рабіць! Не даходзіць мяч да Артёма Кіслейкі, які толькі-толькі з'явіўся. Вось зноў бы была гісторыя цікавая. Удар па варотах, тым не менш, наносіцца, і наносіць яго Даніла Канавальчык на месцы Кірылаў. Калі б забіў зараз Артём Кіслейка, так, ну вось, два футбалісты выйшлі на замену і абодва забілі. Было б так, але так не будзе. Пакуль што, ў всякім разе, так не сталася. 86-я хвіліна і працягвае напружваць абарону Энергетика БФСА Дынама. Мяч у Мікалая Гаўрука. Канавальчык. Сінюк. Зноў пас назад. Сінюк. Трэба вырушваць наперад. Сінюк прастрэл робіць, свірыт у адзін дотык моцна са штрафной. Канавальчык тут памыляецца і што? Зараз мы пабачылі Нізоўцава, супрацьборства і адпаведна Завадзіча. Ну, сённяшні цэнтр дэф Дынамо быў на вышыні. Ну, тут за цішотку, канешне, прыхапіў Гаўрук саперніка, за што бачыць зараз жоўтую картку перад сабой, другі нумар Дынама. Ну, па жоўтых картках 3-2 наперадзе таксама Энергетик. Усман, якога ўжо няма на полі, Завадзіч і Кунейка. Тых, хто атрымаў жоўтыя карткі ў складзе гаспадароў, Ярмілін і Гаўрук у саперніка. Ну, калі яшчэ, праўда, палічыць Віталя Петрусевіча, то тут 3-3 будзе. Таму яму таксама Кавальскі жоўтую прад'явіў. Тут спакойна гуляе на выхадзе галкіпер. Няўмольны час, і ён сыходзіць, і ён працуе на Энергетик. 88-я хвіліна, і якраз такі зараз гаспадары з мячом на чужой палове, ну, а цяпер ужо і на сваёй. Ягор Кірылаў. Ну, там пабачыў, сапраўды, я вось думаў, будзе свісток рабіць Іван Кавальскі ці не. Пабачыў, што ўсё ж такі быў там фол з боку гасцей. Хаця можна было, в прынцыпе, не свісцець, я ўсё ж такі так мяркую. Фол такі, ну, адпаведна, які на карысць ідзе Энергетику, зноў-такі час пацягнуты, там пакуль мяч прыйшоў да пункту, дзе трэба яго было ўводзіць у гульню. Ну вось і на атака яшчэ адна з правага фланга, а ці да ўдара па варотах справа дойдзе, дайшла, але як след па мячы гэтым не трапіў Даніл Супрунюк, 6-й нумар Энергетика. Ну так, мы ж зноў цяпер толькі па нейкіх жэстах, пэўна, Анастасія Лешчанкі ці Івана Кавальскага будзем разумець, колькі там дададзена. У нас сплывае час асноўны. Крыху болей за хвіліну. Засталося аут. Каля варот БФСА Дынамо выходзіць. Мікіта Хадаровіч моцна наперад будзе выбіваць. Там свірыт галавой павінен згуляць. Якія праблемы яго ўзніклі. Дарбышэўскі. Клыбік. Платон гуляе на Сінюка. Гэта ўсё тыя гульцы, якія выйшлі на поле ў хадзе гульні. Сінюк праз цэнтр. Гаўрук. Дзюбкін. Яшчэ ў фланг. Ну, падаваць трэба, а толькі, канешне, біць ніхто не будзе. Прастрэл не атрымліваецца ў слепіцы. Слепіца выбівае мяч, як мага далей са штрафной Антон Сакоўскі. Завадзіч, за яго зашапіўся. 20 секунд. Ну, колькі будзе кампенсавана? Ну, думаю, хвіліны 3-4. Шмат было пауз для правядзення замен. 3 хвіліны мінімум перагуляюць каманды. Ну, будзем мы ў любым выпадку знаходзіцца ў эфіры, пакуль гульня будзе ісці.
Яшчэ ёсць шансы адгуляцца ў «Дынама». Кіслейкая. Драбышэўскі. Ну, тут файна дзейнічае Роман Дмухоўскі. І правілы на 17-м нумары яшчэ і парушаныя былі. Незадаволены Віталь Петрусевіч ці то дзеяннем свайго футбаліста, ці то свістком галоўнага арбітра. Ну, у любым выпадку, гэта паўза, якая, канешне, не на карысць каманды Віталя. Ягор Кірылаў. Моцна. Рук да мяча да гэтага не дабягае. Паветраная барацьба. Ну і мяч урэшце да нізоўцава даходзіць. Той наўпрост наперад, ну, губляць няма чаго. Трэба навальвацца на вароты «Энергетыка». Ці будзе прастрэл, ну, мусіў яго рабіць і вуглавы. Дзякуй. Павінны партнёр сказаць Ярославу Дзюбкіну за гэты вуглавы. Ну, і апошні шанец, і, канешне, ідзе ў штрафную Мікіта Хадаровіч, галкіпер «Дынама», чаму б не. Можа быць, вось якраз такі лішні футбаліст дзесьці і паўплывае на тое, што здолеюць дынамаўцы адгуляцца. Будзе Канавальчык падаваць, зручна яму гэта рабіць левай ногой, высока. Ой-ой-ой-ой, вы паглядзіце, які момант! Хадаровіч з другога паверха прабіў, а калі б все ж таки патрапіў у створ і не здолеў бы выратаваць Ягор Кірылаў. Давайте яшчэ раз паглядзім. Вось дык падача ад Канавальчыка на Хадаровіча. Ніхто яго там не трымаў, а калі прабіў, ну, больш туды, управа ад сябе і стаў бы героем сапраўдным гэтага матча, першы нумар «Дынама», але, ну, шчасце яму не усміхнулася ў гэтым моманце. Па-ранейшаму «Энергетык» наперадзе. Мяч у Ясевіча зараз і Супрунюк б'е па варотах на месцы Хадаровіча. Зноў моцна першы нумар гуляе, Свірыд. Свірыда тут бачым, да, все ж таки слепіцца, апярэдзіў. А тут фол, да, гэта, канешне, парушэнне правілаў на Артёме Кіслейку. Іх парушыў Руслан Зенчык. Штрафны, яшчэ адзін, і зноў Мікіта Хадаровіч ідзе туды, у непрыяцельскую штрафную. Пойдзе галкіпер, я думаю, на далёкую стойку адгукацца, і падачу будзе рабіць зноў-таки той самы 20-й нумар Даніла Канавальчык. Левая нога, мяч закручваецца ад варот, і нікога там няма. Не сыходзіць Хадаровіч са штрафной. І што, ўсё на гэтым, да. Все ж таки «Энергетык» добиваецца свайго, атрымлівае перамогу з лікам 2-1. На 45-й хвіліне Ілля Казлоў вывеў наперад «Энергетык», на 52-й рэалізаваў пенальці Роман Дмухоўскі, які зарабіў Ігор Кунейка. Ну і, адпаведна, лік 2-1 зрабіў на 75-й хвіліне Дмітрый Драбышэўскі, які выйшаў на замену. Вось такой гэтая гульня атрымалася, сябры. Вялікі дзякуй, што былі з намі. Эфір YouTube-канала Федэрацыі футбола горада Мінска для вас быў і толькі для вас.